Алесь Салавей Максиму Богдановичу. Нечакана порвецца жыццё, больш ніколі яно не ўваскрэсне. Колькі думак нязбытых бярэ да сябе падысподная цьма, спатыкае іх вечны спакой, і ўсё роўна ім, вольна ці цесна, толькі той будзе жыць, не памрэ, у нябыткаму шляху няма. Не памрэ толькі той, хто аддаў усе сілы жыцця для народу, хто мінулае ўславіў красой, зазірнуў хто і ў прышлыя дні. Дар ягоны, убраны ў вянкі, шанаваць муць нашчадкі заўсёды. Воды ўлеваў не змыюць яго і не спаляць пякельняў агні.